Верш пра алкагольную незалежнасць. Уступны каментарый. Я спытаў у штучнага інтэлекту, чаму пасля выпіўкі не адчуваю, як у юнацтве шчасця. Інтэлект адказаў, што для майго ўзросту 46 гэта норма і эйфарычную стадыю засваення арганізмам спірту я ніколі не вярну. Шкада, а можа яно і лепш, бо некаторыя мае аднагодкі і нават маладзейшыя даўно ўжо актыўныя ці закадзіраваныя алкаголікі. У той час як я да моцных напояў ледзь не абыякавы. За кампанію на свята магу добра ўрэзаць, раней таксама дзеля пазбаўлення ад стрэсу і журбы, а цяпер тугу маю разганяюць і настрой уздымаюць бадай толькі прыгожыя жанчыны. Пасля гутаркі з нейрасеткай я і напісаў гэты верш. Страчаны антыдэпрэсант. Разлюбіў гарэлку і віно я, не нясуць палёгкі, хоць стагні. Штосьці дэпрэсіўнае, дурное, мне душу вярэдзіць дзень пры дні. Вып'ю чарку, шклянку, нават пляшку, пад настрой адолею і дзве, ды ўсё роўна змрочна мне і цяжка, толькі зашуміць у галаве. Я раней любіў такое зелле, і дапамагала мне яно. Замест лекаў для душы і цела мне былі гарэлка і віно. А цяпер не лечаць і не вабяць ні віно з гарэлкай, ні каньяк. Калі сум прагоніць маю радасць, то вярнуць яе хто скажа як. Гэты верш я пераклаў на рускую мову. Утрачены антидепрессант. Перестала радовать спиртное, с ним душа не просится в полет. Что-то депрессивное, дурное, день и ночь покоя не дает. Не поможет мне бутылка водки, будут бесполезны даже две, лишь испортят стиль моей походки и бардак устроят в голове. А бывало, все цвело и пело, если выпивал, тогда, давно. Как лекарство для души и тела были мне и водка, и вино. Но теперь уже не осчастливят ни вино, ни водка, ни коньяк, ни наливка с вишней или сливой. Юность возвратить, кто знает как.